Холера, де весь камінь? Адам, де камінь? А, ну камінь я бачив там, за лісом. Ага, дякую. До речі, мені криху древніни треба. А, ну ви можете і пожерті. Їжі амаль нема. А, ну так... Давай хутче, я вже закорпуюся тут ніж ти. А мені поїсти треба. І води я ще набрати. Води. Дякую тобі, Адам, за усе, що ти робиш для нашої бази. Нам так пощастило, що ти єсть у нас. Що б ми робили без твоєї любові і підтримки? Адам, ти найлепший. Ми любимо тебе. І відомо ми тебе шануємо. За усе, що ти робиш. Ти найлепший. Вітай, маленькая. Ты ж мне не нашкодишь, так? Что, твои сябры так само послали тебе робить нудную працу? Так, разумею. Яны просто не могут зрозумець, наколькі ты важны для іх. Але я разумею. І я гэта цаню. Голодная? Хочаш дам табе вось гэта? Падабаецца? Хочаш яшчэ? Вось, трымай. Бачу, што смачна. А хочаш, мы пойдзем на мою базу разам? Народ, поглядите! Адам драўніну прынёс? Нават лепей, глядите! О, молодчина, Адам! Ха-ха, які прыгажун. Гэта так здорова, Адам. Дякуй вам. Гэта твой новы дом. Хадзем. О, чакайце, вы зараз ачмурэеце. Глядзіце, глядзіце, што я зрабіў. Народ, а дзе Лео? Хто? Моя чарапашка. Чарапашка, я її тут паклаў. А, так, Адам, дзякую, яна была якраз своечасова. Ну, ніштяк, зацані. Гэта чарапаховая броня просто отпад. Зацані. Так, круто. Леонардо! Хто? Мой гадаванец. А, твой гадаванец. Так, мой гадаванец. Чаго, на вашу думку, я так радаваўся тады? Ну, мы ну, броня там. Так, ну, ты там ресурсы приносишь. Ну и чарапаху, дякую. Мы ж маем железо. Железная броня нашмат лепей. Кому супца? А? Засталіся толькі ножки. А што? Будзе баф да трываласці. Дарэчы, броня адвал усяго. Таро. О, яна саромеецца.